Літаральна за паўгадзіны работы 5 парушальнікаў хуткасных рэжымаў. Такі вынік у рабоце супрацоўнікаў ДАІ стаў магчымым дзякуючы выкарыстанню новых спецыяльных прыбораў кантролю, якія працуюць у некалькі рэжымах. Вызначаецца хуткасць папярэдняга аўтамабіля і сустрэчнага. Пры гэтым для такіх мэт выкарыстоўваюцца аўтамабілі грамадзянскага выканання. Сама праблема перавышэння хуткасных рэжымаў, са слоў супрацоўнікаў Дзяржаўтаінспекцыі, вельмі актуальная. За мінулы год такіх парушэнняў было выяўлена больш за 13 тысяч. Большая полова из них повторно на протягу года. Как показывает практика и статистика, именно в предновогодние и новогодние рождественские праздники у нас увеличивается количество транспорта через автодороги, которые проходят по территории Брестской области. И, как правило, они приносят нам беду в качестве дорожно-транспортных происшествий, основная причина которых – это превышение установленной скорости движения. В связи с этим Госавтоинспекция в преддверии новогодних праздников, включительно по 8 января текущего года, усилила контроль за соблюдением установленной скорости движения. Так само праблем дадае і надвор'е. Вадзіцелі не звяртаюць увагу на тое, што хаця ў гэтыя дні ў паветры плюсавая тэмпература, на паверхні праезнай часткі можа быць і мінус, асабліва ўначы і ранкам. Только за последние сутки у нас произошли 3 ДТП именно по причине превышения установленной скорости движения, 2 из которых совершены водителями-транзитчиками. Поэтому нам необходимо в первую очередь всем, абсолютно, неважно, сотрудники Госавтоинспекции, сотрудники других правоохранительных органов, просто водители, да, вообще все общественности объединиться.